Дорогие браты и сестры, сегодня я вам распавяду про карысныя ўласцівасці адной з найбольш важных беларускіх зёлак. Хоць гэта, конечно, так нельга казаць, якая больш важная. Ну, з майго пункту гледжання адной з найбольш важных зёлак это крываўнік. Іншая яго назва серпарэзнік, і яна мне падабаецца больш, таму што так гаварыла моя прабабуля і моя бабуля. Ось, ну, зразумела, што гэта назва арыгінальная, так атрымалася, што яна ў слоўнікі не потрапіла. Якія ж уласцівасці уласцівыя крываўніку? Так, дарагія браты і сёстры, вось зараз мы па гэтай схеме разгледзім, якімі уласцівасцямі валодае крываўнік звычайны альбо серпарэзнік. Ну, назва серпарэзнік, як я ўжо казаў, мне больш падабаецца. І разбярем мы гэта пасістэмна, то бок на якія сістэмы арганізма уздзейнічаюць ягоныя экстракты. І гэта будзе сістэма крыві, то бок уласна кроў, гэта самая вядомая сістэма, на якую уздзейнічае менавіта крываўнік, таму ён так і называецца. Другая па значэнні это сэрца і сасуды, на гэтую сістэму ён таксама будзе ўздзейнічаць. Таксама будзе ўздзейнічаць на стрававальную сістэму і на імунную сістэму. І таксама будзе ўздзейнічаць на нервы і цягліцы. Якім чынам гэта спалучаецца, зараз з вами разбярэмся. Ну, давайте пачнем з сістэмы крыві. Сістэма крыві гэта сама кроў як тканка і асаблівасці біяхімічныя. Ось і вядома, што серпарэзнік альбо крываўнік з'яўляецца кроваспынам. Ён можа спыняць як знешнія крывацёкі, так і ўнутраныя крывацёкі, так і менструальныя крывацёкі, ну, которые таксама ў нейкай ступені з'яўляюцца ўнутранымі. Значыцца, спыняе, прычым ён іншым спосабам уздзейнічае на спыненне крыві, чым, напрыклад, крапіва, альбо чарнаплодная рябіна, альбо стрэлкі, той, што па-расейску называецца пастуш'я сумка. Ён не загушчае кроў. То бок у яго зусім іншы механізм уздзеяння, і кроў ён не загушчае. І гэта значыць, што ён не павышае верагоднасці ўтварэння тромбаў, а таксама не перашкаджае прасоўванню крыві па судзінах, па сасудах, таму што яна не загушчаецца. Чым небяспечная густая кроў, мы як-небудзь разбярэм у асобным роліку, гэта справа асобнай размовы. Таксама крываўнік уздзейнічае на сэрца і сасуды. Якім чынам? Ну, давайте пачнем з сасудаў. Ён з'яўляецца спазмалітыкам, то бок здымае сасудзісты спазм, расслабляе сценку сасудаў і дае крыві больш вольна рухацца. Адпаведна, паколькі ён з'яўляецца спазмалітыкам, ён здымае галаўныя болі сасудзістага паходжання. Ёсць галаўныя болі нервового паходжання, ёсць галаўныя болі сасудзістага паходжання. Они, конечно, ўзаемазвязаныя, абодва кампанента і нервовы, і сасудзісты заўсёды дзейнічае, але ёсць вядучы кампанент заўсёды. І вось калі вядучы кампанент сасудзісты, то крываўнік спрыяе зняццю гэтых галаўных боляў, і натуральна, што пры рэгулярным ужыванні. Таксама ён змяншае балеснасць месячных. Не ва ўсіх жанчын ёсць асаблівасці канстытуцыі, у некаторых, наадварот, у першы дзень асабліва месячных ён можа павышаць, выклікаць нават дадатковы спазм, гэта тут трэба спрабаваць. Індывідуальныя асаблівасці ёсць. Таксама, паколькі серпарэзнік утрымлівае флаваноіды, ён умацоўвае сценку сасудаў, валодае антыаксідантнымі ўласцівасцямі і зніжае верагоднасць утварэння пашкоджанняў сценак, якія потым вядуць да ўтварэння халестэрынавых бляшак. Ось, таксама серпарэзнік зніжае артэрыяльны ціск. Ну, хутчэй выклікае тэндэнцыю да зніжэння. Это, конечно, не барвінак, ён не аказвае такого моцнага ўздзеяння, нават не чарнаплодная рябіна, але, тым не менш, пры рэгулярным ужыванні ён выклікае тэндэнцыю да зніжэння. Ну і цяпер стрававальная сістэма. Стрававальнай сістэмы мы пачнем з печані. І серпарэзнік праяўляе жаўцігонныя уласцівасці, ну, тут без каментароў, то бок ён паляпшае пераварванне, адпаведна, пераварванне тлустай ежы і паляпшае страваванне, адпаведна, ў цэлым, паляпшае, адпаведна, стан мікрафлоры, таму што праблемы з жоўцю могуць уплываць і на мікрафлору таксама. І таксама ён паскарае ачышчэнне самой печані, таму што праз жоўць выдзяляюцца
некаторыя таксічныя рэчывы, якія павінны быць выдаленыя з печані. Ось. На сам стрававальны тракт ён таксама уплывае і ён вяжа. Вяжа гэта значыцца, што ён умацоўвае сценку і робіць яе недаступнай да розных патагенаў. То бок спрыяе таму, што патагены не могуць пранікнуць праз сценку стрававальнага тракта. Таксама ён трошкі замацоўвае стул. Ну, сам стул я маляваць тут не стаў, ось, намаляваў такі вось стул. Ну, хоць гэта, можа быць, так і не вельмі карэктна. Ось, таксама, што як ён уздзейнічае на апетыт, за кошт горычаў ён злёгку павышае апетыт. Гэта таксама не палын, можа быць, але лёгкае павышэнне апетыту можна назіраць, таму, у прынцыпе, дадаваць у зборы пры анарексіі таксама можна. Як жа крываўнік уздзейнічае на імунную сістэму? Ён аказвае антызапаленчае дзеянне. Это важна пры вірусных інфекцыях, у прыватнасці такіх, як вось зараз ідзе COVID-19. Асноўны пашкоджваючы фактар гэта якраз такі лішкавае запаленне. Тое самае пры некаторых формах грыпа. Пры гішпанскім грыпе, напрыклад, таксама само запаленне прыводзіла да гібелі людзей, і пры шмат якіх іншых цяжкіх вірусных інфекцыях менавіта само лішкавае запаленне ў арганізме прыводзіць да гібелі пацыента і альбо да цяжкога цячэння хваробы. Таму важна ўжываць зёлкі, якія прытрымліваюць гэтае запаленне, трымаюць яго ў межах. Ось. І адпаведна гэта важна пры алергіі, таму што такое алергія? Гэта таксама лішкавае запаленне, запаленчая рэакцыя на тыя агенты, на якія ў прынцыпе запаленчай рэакцыі быць не павінна. Таму крываўнік можа ўваходзіць у зборы пры алергіі таксама. Ну і засталіся ў нас яшчэ нервы і цягліцы. А паколькі ён з'яўляецца спазмалітыкам, тут гэта таксама працуе, то бок ён спрыяе зняццю мышачных спазмаў, залішняга мышачнага напружання, такі як рэлаксацыйная такая гарбата, якая выклікае лёгкае супакаенне, ён таксама можа падыходзіць. Ось такім чынам экстракт, у першую чаргу водны экстракт настой серпарэзніка крываўніка дакладней уздзейнічае на розныя сістэмы арганізма. Серпарэзнік часам можа выкарыстоўвацца непасрэдна ў прыродных умовах для спынення крывацечаў, нават артэрыяльных. Канешне, калі гэта вельмі моцная крывацеча, там неабходна накладаць жгут і рабіць усе тыя мерапрыемствы, якія мы вучым у школе. Але пры моцным парэзе, напрыклад, серпом, таму і серпарэзнікам называецца, можна закласці расцертыя лісты расліны ў рану, і яна вельмі хутка, яе сок вельмі хутка спыняе кроў. Таксама серпарэзнік можна гатаваць як зёлкі. Найбольш вядомым спосабам прыгатавання серпарэзніка з'яўляецца яго водны настой, які можа выкарыстоўвацца і гатавацца як звычайная гарбата, то бок калі мы на адзін кубачак дадаем 2 чайныя лыжкі сушонай сыравіны, альбо гатавацца ўжо як стандартны настой, калі дадаецца 2 сталовыя лыжкі на палову літра кіпня і настойваецца цягам 20 мінут, і гэта кантралюецца. Напрыклад, у Румыніі серпарэзнік з'яўляецца вельмі распаўсюджанай хатняй гарбатай. Гарбата ўвогуле ў Румыніі не вельмі прынята яе піць, ну, відаць, такая традыцыя, вось, але серпарэзнік яны п'юць вельмі часта, проста як дамашнюю гарбату рэгулярна. У гэтай ёсць свае плюсы, свае мінусы, то бок не ўсім падыходзіць серпарэзнік як хатняя гарбата, але такое выкарыстанне магчыма. Таксама серпарэзнік часта ўваходзіць у зборы. Самым простым зборам з'яўляецца 1 лыжка, сталовая лыжка серпарэзніка, 1 сталовая лыжка светаянніка на палову літра кіпня. Такі сродак ужываецца цягам 2 тыдняў дзеля прафілактыкі захворванняў печані, захворванняў страўніка і ўвогуле паляпшэння стрававання. Ну і калі вам спадабалася гэтае відэо, вы можаце паставіць лайк, падпісацца на канал і націснуць на званочак, каб не прапусціць новыя відэо. Таксама унізе ёсць спасылка на нашу
супольнасць у вайберы, дзе вы можаце сачыць за навінамі канала і іншай карыснай інфармацыі.